Серафимский Франтишек любовью палал, по-справдному бедный ты нам шлях покажи, да нам полымя, что распалило тебе, как Христа полюбить, як одиное добро. Серафимский Франтишек любовью палал, по-справдному бедный ты нам шлях покажи, дай нам полымя, что распалило тебе, как Христа полюбить, як одиное добро. Серафимский Франтишек любовью палал, по-справдному бедный ты нам шлях покажи, дай нам полымя, что распалило тебе, как Христа полюбить, як одиное добро. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогенькие, приходим каб з одного боку дякувати Богу за прожитий тиждень, з другого боку ахвяровать наші слабості, тяжкості і моменти, в яких ми часами не ведаем, что треба зробити, якое решение принять, часами приймаємо дрянне решение. Усё это ахвяруем Богу на этом алтаре, просячи об Его мудрости, об Его ласках и сподорожничании. И я у этой мши по традиции молюсь за парафиян, каб эти ласки, потребные для нас, мы отрымливали, каб Бог нас вел по житті и допомагал робить правильные выборы и правильно використовувати то, что маем на штодень, те доброты материальные и духовные. А на початку этой литургии перепросим за все наши помилки, за наши грехи, за наши занедбания. Сповідаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что согрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Пане Боже,
Пасля слоў святара молімся, у цішыні вспомнім нашы асабістыя інтэнцыі, з якімі мы прыйшлі на гэтую святую імшу. Молімся. Божа наш Ойча, Ты ў літасці і міласэрнасці найбольш праяўляеш сваю усемагутнасць. Спасылай нам заўсёды Тваю ласку, каб мы праз дасканалае хрысціянскае жыццё на зямлі дасягнулі абяцанага шчасця ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі лічбаў. У тыя дні сышоў пан у воблаку і гаварыў з Майсеяў, узяў ад духа, які быў на ім, і даў 70 старэйшынам. Калі спачуў на іх, сталі прарочыць, але потым перасталі. Двое ж мужчын засталося ў лагеры, імя аднаго Элдад, а другому Медад. І на іх сышоў дух, бо яны былі запісаныя, толькі не прыйшлі ў шацёр. І прарочылі яны ў лагеры. Тады прабег юнак і паведаміў Майсея: Элдад і Медад прарочаць у лагеры. Адказаў Езус, сын Навіна: слуга Майсея ад маладосці сваёй сказаў: Майсей, пане мой, забарані ім. Але Майсей сказаў: ці не раўнуеш ты за мяне? О, каб усе ў народзе пана былі прарокамі, каб пан даў ім свайго духа. Гэта Слова Божае. Загады пана справядлівыя і радують серця. Загады пана справядлівыя і радують серця. Закон пана досконалый умацовае душу. Сведчанне пана верное, яно дае мудрость простым. Загады пана справедливые и радуют сердца. Боязнь Божия беззаконная и вечно трывае. Присуды пана правдивые и все справедливые. Загады пана справедливые и радуют сердца. Слуга твой навучаны ими, у их захоплении великая узнагорода. Кто зразумее свои помылки, от укрытых помылок очисти меня. Загады пана справедливые и радуют сердца. От гонорливцев борони слугу своего, как не пановали яны надо мною.
Тады я буду беззаганный и вольный от великой провины. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Читання послання святого апостола Якуба. Ну а цяпер вы, богатые, заплачьте и заголосите над вашими несчастьями, что приходят до вас. Багатье ваше сгнило, и вопратку вашу поточила моль. Золото ваше и сребро поржавело, и ржа их засведчить супроть вас, и есть телы вашие, як огонь. Вы собрали скарб у апошние дни. Вось кліч аплата, якую вы затрымалі працаўнікам, што жалі палеткі вашыя. І крык жняцоў дайшоў да вушэй пана магуццяў. Вы жылі на зямлі ў распусце і раскошы. Вы насыцілі сэрцы вашыя ў дзень зарэзу. Вы асудзілі і забілі справядлівага. Ён не супраціўляўся вам. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слово Твое, Пане, это правда, освяти нас у правде. Аллилуйя, Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Jezus сказал, пробачте, Евангелие поводле Святого Марка будет. Ян сказал Езусу: «Наставник, мы бачили человека, який у імя Твое выгонял злых духов, и забороняли ему, бо не ходил с нами». Езус же сказал: «Не забороняйте ему, бо ніхто, хто учинил цуд у мое імя, не зможе одразу почать злословить меня. Бо хто не супроть нас, той з нами. І хто напоїть вас кубком води у ім'я того, що ви Христові, сапраўды кажу вам, не стратить своєї узнагороди. А хто спакусить одного з малих гэтых, якія вераць у мяне, таму лепш было б, каб павесілі яму на шыю млынавы камень і кінулі яго ў мора. Калі спакушае цябе рука твая, адсячы яе. Лепш табе калекаю увайсці ў жыццё, чым з 2 рукамі ісці ў гіену. У агонь не пагасне. І калі нага твая цябе спакушае, адсячы яе. Лепш табе увайсці ў жыццё кульгавым, чым з 2 нагамі быць кінутым у гіену. І калі вока тваё цябе спакушае, вырві яго. Лепш табе з 1 вокам увайсці ў валадарства Божае, чым маючы 2 вокі быць кінутым у гіену, дзе чарвяк іх не памірае і агонь не гасне. Гэта слово Пана. Першая аб'ява. Прабачце, што я ў філетавай стуле. Яшчэ хто не даспавядаўся, я вярнуся да вас, так што не распачайце сакрамент удзелім. Вось, дзякую братам маім і ў ордэне, ў францішканах, і ў святарстве, капуцынам. Я францішканін, за запрашэнне, што мяне сёння запрасілі таксама, што прынялі як брата. Сёння хачу падзяліцца з вамі сведчаннем.
Я прыехаў да вас з удзела, гэта каля глыбокага, там ёсць наш кляштар францішканскі. Вось, я там уже, толькі 3,5 гады паслугоўваю. Вось, хочу вас падзяліцца з вами сведчаннем, папрасіць таксама аб дапамозе. Калі быў у семінарыі і так пазнаваў гэты свет святарскі, розных святароў, і адзін кажа там святар: вось, я будовай займаюся, я там яшчэ нечым, я там маю такое хобі. І я заўсёды так бунтаваўся. У сабе так крытыкаваў унутры ў сэрцы, думаю, а я хачу быць проста душпастырам. Ксёндз — гэта не будаўнік, это душпастыр. І ведаеце, хіба так Езус заўсёды мае пачуцце такой шутачнай. Заўсёды нас вядзе тым, дзе мы не хочам, каб нас нечага навучыць. І вось у святарстве 3 гады адручылі мне ў ордэне справу, каб будаваць дом Марыі. І я такі заўсёды быў да душпастырства большы. І там хацеў рэалізавацца і свае сілы складваць. І вось такая справа: будуем у удзела дом Марыі, сялібу беззаганнай, дом рэкалекцыйны, які распачалі мы 17 месяцаў таму назад. Я ўчора палічыў, 17 месяцаў. І ведаеце, можа, не шмат часу, але ж толькі было розных справаў, і гэтая будова вучыла мяне і маіх братоў, што хацеў бы з вамі гэтым падзяліцца. Успомнілась мне таксама зараз калісьці тата мой, калі мы з ім будавалі гараж, і калі я ўжо ішоў у ордэн, кажуць: ну што, сынок, куратнік точно пабудуеш. Вось. А потом я звоню бацькам, кажу, што трэба дом Марыі будаваць. Тата: о, але ўсё з Божай моцай неяк ідзе. І хацеў бы такі пару спраў. Першае, што я адкрыў у гэтай справе, што ўсе нашыя паслугі, тое, што мы чынім і не чакаем заплаты, тады, калі мы аддаем свой час для Бога, гэта для нас вялікая ласка. Калісьці я таксама быў міністрантам, прыбіраў касцёл, спяваў у схолі, бачым, тут таксама хор спяваюць. І так адчуваеш тады радасць, калі нешта зробіш, а ўзамен атрымаеш гэтае слова «Бог заплаць». Не атрымаеш грошэй, толькі Бог заплаць. І ўсе вы працуеце, правда? Некаторыя ўжо на пенсіі, каб пражыць, каб мець грошы, звычайна, каб купіць нешта. І часам праца прыносіць радасць. На жаль, часам не, толькі абавязак, асобна ў панядзелак, да? Як устаць з раніцы, каб пайсці і сесть за камп'ютер і 8 часоў перад камп'ютарам сидзець. Дзе здесь радасць? І вось хрысціяне, мы пакліканыя да паслугі, службы, каб служыць адзін другому, каб быць прыладай. Прыладай вот этой, мне заўсёды прылада — гэта цяпка. Каб Езус мной паслугоўваўся. І я не хацеў займацца будовай, шчыра вам скажу. І гэта в огуле не моя думка і не маіх братоў. Гэта людзі нам сказалі, моладзь, студэнты, якія прыязджалі на сустрэчы розныя. Кажуць, трэба будавацца, бо кляштар маленькі. І я пачуў гэта запрашэнне, сапраўды. І бачу, што калі скажаш Богу так, буду служыць табе у гэтым, у той справе. І цяпер аднасіце, вы не святары, але вы парафяне. Вы маеце тым, як тут служыць. Ёсць кірмашы, ёсць прыбіранне касцёла, ёсць міністранты, ёсць хор, арганізуйце пілігрымку ў Буцлаў. Ой, там шмат можна дзе паслужыць, правда? І вось гэта тое, калі Езус нам дае радасць з паслугі Яму. Але што чыніць? Скажыце, вот як распазнаць, где свае сілы, вольны час ахвяраваць Богу? Пытацца, заўсёды пытацца, шукаць волі Божай штодня. Абавязкі гэта абавязкамі. І калісьці таксама старэйшы святар чуў, говорит: ну всё, сёння я ўсё учыніў, што мои абавязкі. Тое учыніў. А цяпер хачу трошку яшчэ заработаць для Божай хвалы, для неба, для сябе. Учыню нешта ад сябе, з любові, так як бы. Не з прымусу, але так хачу, так зраблю.
з гэтай будовай такая файная справа, от вижу плады. Ёсць працаўнікі, якія не веруючыя, якія таксама папросту добрыя майстры, але яшчэ не сустрэлі Езуса. Яны не ведалі слова «бук-заплаць». Ведаеце, што такое «бук-заплаць», да? І я сам адкрываю моц гэтага слова. І бачыце, былі такія працаўнікі, якія дапамаглі мне там нешта зрабіць, не па сваей, рабілі электрыку, а зрабілі там нешта іншую працу. І я ім кажу: «Бук-заплаць, дзякуй». А я так не падумаў, што яны не ведаюць, што это, і пайшлі сабе. На наступны дзень прыязджаюць, я з імі размаўляю, они кажуць: «Я толькі цяпер зразумеў, што такое бук-заплаць». Бо ён кажа так, што я адчуў радасць. Вы нам грошы, я кажу, я вам грошы за это не дам, бо вы электрыку робіце. І яны адчулі радасць, што они нешта ў жыцці, кажуць, першы раз зрабілі і ведаюць, што не атрымаюць узнагароды, такой фізычнай. І цяпер вельмі файна, калі нешта трэба зрабіць, я нават прыеду з закупамі, так для іх часам кажу: «Хто хоча за бук-заплаць дапамагчы?» Яны тады б'юцца, хто першы. Ну, нейкія маленькія рэчы, да? Але бачыце, як чалавек патрабуюць нават часам нешта даць, каб адчуць радасць. Больш радасці ў даванні, ніж у бранні. І вы патрабуеце гэтага, я патрабую гэтага. І так мы ствараем супольнасць, адзін другому служым. Нават калі некаму цяжка, і мы яму пазванім, і 20 хвілін будзем слухаць, не скажам ні аднаго слова. Вось пасля такой размовы варта сказаць: «Бук-заплаць табе». Бо это наш вольны час. І гэта удзел у справах Божых, служба адзін другому, касцёлу, парафіі, айчыне нашай, сем'ям. Адзін другому служым. І ў гэтай будове я адчуў, што я чыню тое, што я не хачу, але ведаю, што гэта прыносіць мне радасць. І досвед Божага міласэрнасці, Божага провіду. Вось это ласка быць прыладай у Божых планах. І далей. Маеце сілы слухаць ці не? Бачу, некаторыя стаяць, это можа цяжка вам. Сядьце на кавёр, можа. Альбо замяняйцеся часам месцамі. Адзін пастаяў, другі пасядзеў, да? Вось. Другая справа, калі ўжо увойдзеш у гэта, эта будова мне навучыла, што я магу Богу не дапамагаць будаваць. Калі ён нешта пастанавіў на зямлі, праз Марыю, дом Марыі, то хочаш ці не хочаш, і так гэта здзейсніцца. Нават калі будуць розныя перашкоды ад людзей, ад іншых некага, але Бог дапоўніць гэтага да канца. Я ўжо шмат разоў, нават калі мы атрымалі дазвол спачатку ад нашых уладаў ордэну, это шок, удзела будаваць нейкі дом. Потом дазволы нейкія ад уладаў. Потом розныя валанцёры, якія прыязджаюць, спонсары гэтай будовы, дому рэкалекцыйнага. І ведаеце, што я адкрыў такую справу, што трэба навучыцца нам усім не перашкаджаць Богу дзейнічаць. Не влезаць туда са сваім інтэлектам, са сваімі мазгамі. Мы часам хацім усё паўкладываць сабе. Нават сям'ю хацім стварыць і ўсё паўкладываць, а Бог хоча іначай весці нас. А мы перашкаджаем яму. Усё сваю волю піхаем уперад, піхаем, так трэба і так. І вось гэтая будова навучыла мне як бы казаць, стаць перад Богам на калені, запытацца: «Пане, хто ты, а хто я?» Каб расставіць прыярытэты. Каб не станавіцца як бы праектантам, але каб ён сам маляваў гэты праект. І зноў жа з працаўнікамі заўсёды ім цяжка, я ім сапраўды кажу, вам вельмі цяжка, бо это не такая будова. Это не сараі, это не тое. Бо так чую, што Бог нас вядзе так, што праект ішо чыніцца, робіцца. Бо ведаеце што, бо ніхто не ведае праекта. І у меня это перарастае. І я бачу, што нават на памылках нашых, іначай, мы распачыналі ўвогуле, быў сарай, абычны сарай, які мы хацелі зрабіць, каб там былі людскія
варункі. Потом добудавалі прыбудову, потом другі этаж, потом яшчэ збоку капліцу добудавалі, потом балкон. А гэты праект уже давно перарос гэты. І я не ведаю, як гэта чыніцца. І бачу, што калі б я гэта будаваў, то б зрабіў іначай. І вось, браты і сёстры, у жыцці, у нашым жыцці я так гляджу, што часта нешта зробім, я зраблю, і потом хожу, жалую і абвіняю сябе самога. Але дазвольце сабе, как людзі, звыклыя людзі, звычайныя, на памылкі. Это цяжка. Дазвольце сабе на памылкі. Ты чалавек, ты а не анёл. Але Бог з гэтых памылак таксама нешта улепіць. З нашых памылак. Нават касцёл пабудаваны на апосталах, на звычайных людзях, якія не займаліся справамі Божымі, якія мелі іншыя прыярытэты. Але Бог з іх зляпіў тое, што ёсць. І прымаць дапамогу. Калі мы самі хацім усё чыніць, самі сабе заплануем, мы нікога не слухаем. І гэтая будова мяне навучыла ў жыцці слухаць іншых. Прыслухоўвацца к іншым ідэям, не к свайму плану. Ёсць тут маладыя сем'і, ёсць дзеці. Цяжка паслухаць старэйшага, не? Бо час ідзе, і мы думаем, што пакаленне змянілася. Але ведаеце, што гэта вельмі цэнныя заўвагі. Адно слова, якое ты пачуеш альбо не пачуеш, можа залежыць, уратуе твоё жыццё альбо не ўратуе. Таму не перашкаджайце сваім эгаізмам Богу дзейнічаць. І я бачу, як у гэтай будове, калі я скажу, Марыя, гэта твой дом, і ты займайся гэтым, яна знойдзе і працаўнікоў, і фінансы на гэта. Отец Піо, недавно был успамін, калі будаваў шпіталь, так яму браты пытаюцца, адкуль ты знойдзеш грошы? А ён кажа, Марыя не толькі адкрывае сэрца, але і кашалькі. І ведаеце, ёсць такі страх, што не пацянем, што не зробім. Але зноў жа гэта патрэбна, каб калі з'яўляецца цуд, калі ў жыцці будзе цуд, калі чалавек прыйдзе да Бога і скажа, я не маю сілы, я ўжо здаюсь, тады будзе цуд. Але пакуль мы ваюем, пакуль мы самі нешта чынім, цуда не будзе. Бо мы самі хацім, самі. То есть, першае, што запрашэнне да службы – гэта ласка. Второе – не перашкаджаць Богу. І трэцяя справа, вельмі цяжкая – даверыцца. Это не так сказаць, прыйти, упасть на колени, Езу, давяраю табе. Найчасцей Бог нас вядзе праз розныя падзенні, каб мы даверыліся Яму. Каб даверыцца, трэба, каб згарэла наша гардыня. Это тое, што перашкаджае нам Богу сказаць, Езу, давяраю табе. Гардыня. Падзялюся з вами, вельмі цяжкі дзень для мяне быў. 8 верасня, это, получается, 21 дзень таму назад. Вельмі цяжкі дзень. Будова трывае 17 месяцаў. 8 верасня это ўжо была другая дата, калі мы перенесли открыцця дома, што мы его откроем, уже закончим. Это уже другая дата была, калісьці было яшчэ год назад. Мы думали, што за 4 месяцы зробім усё. Ну, калі толькі сарай перабудоўвалі. А 8 верасня это дзень нараджэння Маці Божай. Я быў перакананы, што Марыя захоча сабе дом у гэты дзень. І гэта была дата, калі я, як брат Віктор, ее выбраў. І ў гэты дзень згарэла моя гардыня. Я прыйшоў на будову гэты дзень, сказал, ну, Марыя, выбірай сама дату, тут яшчэ шмат працы. Цяпер паехаў я у падарожжа збіраць грошы на ацяпленне будынка, каб унутры зрабіць абагрэў. На калярыферы, кацёл таксама, каб да зімы уже ўключыць атапленне ўнутры. І бачыце, дало мне такую свабоду, я цяпер сплю спакойна.
А ты думаў, калі там тое скончым, калі тое, бо 8 верасня 2 месяцы засталося. І вельмі неспакойна было, бо не мог Богу даверыцца. У нашым жыцці шмат такіх сітуацый, калі мы нешта хвалюемся. Але жадаю вам такога дня, калі вы прыйдзеце, скажаце, да, не будзе так, як я хачу. Іначай Бог хоча. Вельмі прыгожы дзень, цяжкі, але аздаравіў мяне. Што мне цяпер, ведаеце што? Мне без разніцы, калі адкрыецца дом. Ці будуць грошы, ці не будуць. Я прыхожу, там абраз такі вісіць у нас, ну там яшчэ сцены няма, павесілі абраз Марыі. Кажу, Марыя, калі хочаш тады, хочаш, каб было абагрэў, знайдзі людзей, якія дадуць грошы. Мне даже так, я сюды ехал так, вот калісьці ехал, думаю, так, цікава, сколько я назбіраю, чи купім тое-тое. А цяпер кажу, каб добра пражыў я нядзелю з вами. Вот такая свабода есть, ведаеце? І такі лёгкасць. Сколькі будзе, столькі будзе. Калі скончым, талі скончым. І дзякуючы Богу, што мне запрасіл у гэтую будову, у гэтую паслугу, бачу для сябе плады, для працаўнікоў плады. Забыўся я такія словы, мне патрэба, мне нужна. Вот задайце себе пытанне, нават часам інтэнцыю прыходзіце на святую імшу запісваць і кажаце, мне трэба святая імша 16 верасня. Бывало так часам у вас? Откуда ты знаеш, що тобі треба? У Бога нема часу. У Бога нема ні гадзіни, ні дати, а нам треба 16-го менавіта, калі ёсць іншая інтэнцыя. І вот это слово «мне трэба», «мне нужно», оно перашкаджае жыць такой лёгкасці. Я скажу табе з досведу свайго, што нічого табе не трэба. Табе трэба сёння пакаяцца і прыняць найсвяцейшы сакрамент. Вот это табе трэба, даст табе радасць. А ўсё іншае гэта дадатак. Дадатак да ўсяго, што ёсць. Як там? Сейчас. Апошні рэч паспею? Да? Ну ўсё, хто стаял, то і стаіць яшчэ. Ну моцныя. Малайцы. Нагу только перамяніў. Я тоже перамяніў. І апошняя рэч, браты і сёстры, падзялюся з вами. Это остаться верным. Прызнаюся вам, што на пачатку я быў такі вельмі энтузіястычны да гэтай справы. І называў это сяліба беззаганнай, да? Сяліба беззаганнай. А прыйшлі такія дні цяжкія, калі я уже даже добавил там ср беззаганнай, бо я уже не мог, просто мне ўсё насіло, кажу, як і той уже голова, а тут катэхеза чакае, дзеці і моладзь. І заўсёды кажу, пане, за якія грахі? Так казаў. А потом Бог мне показал, что не доверяешь, сам робишь, не пытаешься меня, и тому не хапае цярплівасці. І апошняя рэч это у маленькіх справах, тое, што Бог нам даручыў. Вам даручыў быць хрысціянінам, вы прынялі хрост. Вам даручыў парафію гэтую, супольнасць, хор, міністрантаў, прыбіранне касцёла, карытас, можа паслуга нейкая убогім. Это тое, што Бог вам даручыў. Калі астанецеся вернымі гэтаму, атрымаеце ўзнагароду. І будзем судзімы мы з вернасці. Не тое, што мы чынілі. Не, скажаць, Тимофей, напрыклад, бо знаю яго, магу тут, магу, да? Моцны нас. Тимофей, я табе сказаў быць святаром папы рымскіх, а ты жаніўся. Не, ён так не скажаць яму. Ён скажа, Тимофей, добра, ты выбраў такую дарогу, ці быў верны на ёй. Вось, і кожнага нас запытае, ты прыняў хрост, а ты астаўся верны жыццю хрысціяніна? І таксама, это нас учыць таксама пакоры, каб астацца верным. З гэтага будзем асуджаны. Езус — это пачатак і канец. Не імкніцеся да вялікіх рэчаў, не змяняйце. Лепей мней, а верна, до конца. Калі нешта распачалі, это как распачаў пісаць кніжку, закончы яе, не? Распачаў ружанец маліцца, дакончы яго. Распачаў жыццё,
з жонкай, з мужам усім і ў святарстве, закончы яго. І будзеш, атрымаеш узнагароду. Браты і сёстры, здаецца, слова нас вядзе, але Езус таксама выхоўвае, ён Отец. Ён не вядзе лёгкімі сцежкамі, ён выхоўвае нас, як бацька. Праз розныя трудныя моманты. Усё ў жыцці патрэбна, гэта опыт. Дзялюся з вам з гэтым і даручаю вам таксама справу з даверам вашай малітве, вашай ахвярнасці таксама, справу будовы сялібы Безаранай. Ад імя Марыі дзякую вам за кожную ахвяру, якую зложыце. Запрашаю вас таксама ў госці да нас. Каля Глыбокага паедзьце за згушонкай, 10 кіламетраў у сторону Мосара, яшчэ ў удзел заедзьце. Сапраўды там месца абранае Маці Божай. Хто прыязджае, кажуць, забываю пра ўсё, бо чуецца як пад сэрцам маці. Так спакойна і так добра, проста добра. Вось гэты дом Марыі будуецца таксама і для вас. Там будзе каля 60 месцаў пераначаваць, большая сталовая, капліца з Марыяй непакалянай, беззаганнай. Вось. Таму за кожны грош, за кожнае добрае слово вам Бог заплаць. Пасля святой мшы міністранты мне дапамогуць, буду збіраць ахвяры на гэтае дзела, і вашы ахвяры таксама будуць укладзены ў гэтую справу. Таму дзякую вам шчыры, а яшчэ хто да споведзі, то зараз прыйду, дакончым усё. Бог заплаць. Мы пачулі Слова Божае, пачулі таксама яго тлумачэнне, а цяпер вызнаем нашу веру, тое, што мы пачулі. Веру ў Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, праз якого ўсё сталося. Сам за нас, при Понскім Пілаце, і на третій день по воле Писания и взошел на небо, садись праворуч. Духа Святого, и Отца и Сына, Богу разом за Отцом, який промовляв про пророк. Віру в один святий католицький апостольський костюм. Визнаю на отпущение грехов, чекаю воскрешення життя вічного. Богу, який закликає нас до навертання і до вірності, каб обновить и умацевать нашу веру, узнесем наши покорные молитвы. Молимся за святы касцёл, каб ён быў сапраўднай сям'ёй дзяцей Божых. Цябе просім. Молимся за нунцыяў, каб іх апостальская дзейнасць дапамагала як мясцоваму, так і паўсюднаму касцёлу. Цябе просім. Молимся аб спакоі ва ўсім свеце,
каб усе людзі жылі ў згодзе і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары жылі ў братняй любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія павінны прыняць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Молімся аб навяртанні даверы праз арханёлаў для Міхаіла Жацерновіча. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благословенні, апецы Маці Божай, вытрымцы і цярпенні ў складаны час жыцця для Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Езуса Хрыста. Цябе просім. Молімся таксама аб тым, каб мы маглі здольныя даверыцца Богу і ўсе нашы планы, каб мы не рабілі ўсё, спадзяючыся толькі на сябе, і былі вернымі таму, што распачынаем. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і учыні, каб мы, жывучы на зямлі, імкнуліся да вечных каштоўнасцяў і ў Цябе шукалі дапамогі праз Хрыста, Пана нашага. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Ти святий, Пан Бог єдиний, той, що чинить суди. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Пан Бог Усемогутный. Милосердный Боже, прими нашу ахвяру и учини, каб праз яе адкрылася для нас крыніца усялякага благословлення праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносимо до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Одна гэта і справядлива.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Твая бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божою моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэру ўзяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удоскональ его у любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, святым Юзефам, яе браннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у еднасці Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи
вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сабе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не виновата, ты вошел, а я скажи тонкий слово, и будет оздоровлена душа. По гэтым пазнали мы любоў, што Езус аддаў за нас сваё жыццё, і мы павінны аддаць жыццё за братоў.
воспираняет, напой, что смог спадает и раскаяние. Пасти на престоле богатым, любовь, что своего не шукает. Божье огняное тело, что насыщает нас, и кровь полную сладычи прощай, то примает дорогой ты таямницу, навеки будешь жить в Божьем доме. Будь прославленный, будь прославленный, будь прославленный, будь прославленный, будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный на небе, на земле будь прославленный, будь похваленным в святыне той, Иисус, Иисус, прославленный будь. Иисус, Иисус, прославленный будь. Молимся. Усемогутный Боже, нехай наисвятейший сакрамент одновить нашу душу и тело, как мы могли стать спадкоємцями хвали Христа, з яким разом терпим, обвящаючи смерть Ягону, який живі і володарить на веки вечные. Дорогі, присядьте ще на хвилинку, послухаємо об'яви на наступний тиждень. Трошки їх ёсць. Щиро дякую за кожную молитву, ахвяру і допомогу на користь касцёла і кляштара. Дякую тим, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, вакол яго. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць Пан Езус і святы наш Отец Францішак.
Дзякуй таксама брату Александру нашаму Астраушка, што падчас адпачынку свайго дапамагае нам таксама у пастырскай службе, і святая імша, і нядзелю, і таксама вечарам на катэхуменату і на працягу тыдня. Дзякуй вялікі. На гэтым тыдні адзначаем панядзелак 30 верасня ўспамін святога Гераніма, прэзбітара і доктара касцёла. У аўторак 1 кастрычніка ўспамін святой Тэрэсы ад дзіцятка Езус, панны і доктара касцёла. У сераду 2 кастрычніка ўспамін святых анёлаў-ахоўнікаў. У чацвер 3 кастрычніка ўвечары распачынаем святкаванне ўрачыстасці святога Францішка з Асізі. Пасля святой імшы о 18 гадзіне запрашаем на набажэнства транзітус на ўспамін благаславёнай смерці святога Францішка. Кожны год гэта набажэнства нашай парафіі адбываецца, таксама і ў гэтым годзе пасля вячэрняй святой імшы ў чацвер запрашаем разам паслухаць прыгожы спеў і памаліцца пра заступніцтва святога Францішка разам з нашым хорам і братамі і сёстрамі. Урачыстасць святога Францішка ў пятніцу 4 кастрычніка. Парадак святых імшаў, так як звычайна, у 7:15 на раніцы святая імша і вечарам у 18 урачыстая святая імша у гонар святога Францішка, заснавальніка 3 ордэнаў. І падчас гэтай урачыстасці і таксама і 3 і 4 наша супольнасць францішканскага ордэна шведскіх падрыхтавала такі смачны міні-кірмаш з нагоды ўрачыстасці свайго заснавальніка. Таму і 3 і 4 кастрычніка запрашаюць, вось тут дзесьці будуць на месцы, і там розныя прысмакі нейкія будуць. Я таксама не ведаю, таму сюрпрыз будзе для ўсіх. 4 і 11 кастрычніка таксама свае імяніны адзначаюць нашыя любыя сёстры, сястра Бернадета і сястра Александра. І за іх маліцца будзем, дзякуючы за паслугу іх у нашай парафіі у наступную нядзелю 6 кастрычніка падчас святой імшы о 12 гадзіне. Распачынаем ужо ў аўторак каляровы месяц кастрычнік, які ў касцёле з'яўляецца месяцам прысвечаным Маці Божай і ружанцовай малітве. У сувязі з гэтым на працягу ўсяго месяца перад вячэрняй святой імшой штодзённа ў 17:20 будзе адбывацца ружанцовае набажэнства з выстаўленнем найсвяцейшага сакраменту. Адарацыя ў чацвер пачынаецца з 16 гадзін, так як звычайна, і для дзяцей ружанец у кастрычніку кожную суботу ў 11:30. Запрашаем таксама бацькоў і дзяцей па суботах на ружанцовую малітву. І праз месяц таксама у лістападзе будзем маліцца з нашых памерлых, каб не было такого поспеху. Ужо ў краме нашай ёсць лісткі, на якія можам запісаць нашых блізкіх памерлых, пазней можна прыносіць таксама ў краму. Вось тут дзяўчаты вас записваюць і там паводле раскладу календара тады, калі будзем маліцца за нашых памерлых у месяцы лістападзе. Захвочваем таксама карыстацца з магчымасцяў паглыблення сваіх рэлігійных ведаў, якія існуюць у нашай парафіі, менавіта гэта катэхезы для дарослых, якія ніколі альбо даўным-даўно прыступалі да сакраменту споведзі Еўхарыстыі. Запісацца можна ў сакрыстыі. Графік сустрэч будзе дастасаваны да колькасці і сітуацыі удзельнікаў. Першая сустрэча 13 кастрычніка ў 19:15 у класе, там нанізу. Асобна таксама для дарослых адбываюцца біблійныя сустрэчы для глыбейшага пазнання святога пісання. І заняткі будуць адбывацца ў першую трэцюю нядзелю месяца у 19:15. Пачнуцца ад кастрычніка, значыць ужо ад наступнай нядзелі. Новы сезон распачынае праект Карітас «Век жыві, век вучыся». Гэта разнастайныя заняткі, майстар-класы, псіхалагічныя трэнінгі, лекцыі аб здаровым ладзе жыцця, гістарычныя вандроўкі і многа іншага. Запрашаем усіх жадаючых, асабліва людзей сталага веку, каб адпачыць і цікава пазнавальна правесці вольны час. Падрабязнасці і расклад заняткаў на дошцы аб'явы таксама на нашым сайце. Зноў жа таксама валанцёры Карітас сардэчна запрашаюць 6 кастрычніка ў 15 гадзін у капліцу на віншавальны канцэрт з нагоды Дня пажылых людзей, які адзначаецца
1 кастрычніка. Вось і ў праграме будзе жывая музыка, спевы, вершы, народныя танцы і салодкі стол. Таму запрашаем таксама пасвяткаваць. Яшчэ адна аб'ява, якую ўжо ведаеце, можа хтосьці запісаўся, з 11 па 13 кастрычніка браты капуцыны і францішканскі ордэн шведскі запрашаюць ахвотных ва ўзросце ад 18 гадоў узвыш на супольны уикенд у Навагрудку. Гэтыя дні будуць прысвечаныя таму, каб даць сабе магчымасць сустрэцца з Богам і іншым чалавекам, карыстаючыся досведам святога Францішка Асійскага. Запісацца можна на сайце ці ў сацыяльных сетках нашай парафіі, альбо асабіста ў брата Владзіслава. Таксама адносна вось такіх ініцыятыў, як пілігрымкі ў нашай парафіі, такія вось па святых месцах з розных нагодаў. У нас ёсць серыя пілігрымак там такіх больш сур'ёзных, скажам так, па святынях, але ёсць таксама вось у Магілёў пілігрымка на 7-й ружанцовы кангрэс. Там ужо месцаў няма, таму прабачце. Просто хацеў сказаць пра гэта. Вось камплект сабраўся, але яшчэ ёсць месцы для жадаючых паехаць на каранацыю цудадзейнага абраза Маці Божай у Барунах. Выезд 12 кастрычніка ў 9 гадзін, кошт гэтай пілігрымкі 17 рублёў. Можна запісацца таксама ў нашай краме. Хацеў яшчэ, карыстаючыся нагодай, павіншаваць пані Чыславу з нагоды дня нараджэння. Яна з'яўляецца арганізатарам пілігрымак вось гэтых. З днём нараджэння, пані Чэся. Так, як быццам бы не чула, да, спецыяльна, это жанчыны, да. Вось. Яшчэ трошкі пра рамонты. Рамонт цэнтральных сходаў у нашым касцёле патрывае яшчэ пару тыдняў ужо, так, амаль што хлопцы заканчваюць, на пятніцу дождж быў, то не маглі працаваць. Вось. Ну, паглядзім, як тут, можа, яшчэ гэты тыдзень будзем хадзіць праз бакавыя ўваходы, ну, але думаю, што хутка будзем і праз цэнтральныя. Вось. Таксама бачылі вы, што ў нас ужо пачалі ўсталяванне цэнтральнай брамы, мелі яе ўсталяваць адразу ўсю, ну, але там трошкі, як вядома, усюды пэўныя, скажам так, чалавечыя моманты у абліках. Вось гэта не па нашай віне, толькі па віне канструктара. Вось таму на гэтым тыдні спадзяёмся, што да Францішка святога у нас будзе ўжо брама, ну, як бы яна ўжо ёсць, толькі цэнтральныя створкі, і там яшчэ з шапкай некаторыя пытанні ёсць. Вось, таму дзякую усім вялікі за ахвяраванні і на браму, і на сходы, і таксама заахвочваем не затрымоўвацца, таму што заўсёды ёсць яшчэ, пакуль не закончым, патрэба будзе. Я думаю, што у гэтым годзе сходамі завершым нашы якісь такія працы асноўныя, рамонтныя, ну, а далей будзем глядзець. Вось, запрашаем у краму, там ёсць розныя рэчы, і часопісы, і календары, і малітоўнікі, і фігуркі, і розныя іншыя рэчы. Вось, таму там таксама можна штосьці цікавае убачыць і набыць. Хацеў падзякаваць яшчэ брату Віктару з Удзела, які вось таксама, да, вот яму тоже можна аплодисменты, да. Ведаеце, у Віцебскай дыяцэзіі там вось біскуп не дазваляе аплодысментаў у касцёле, ну, але у нас няма забароны, таму можам карыстацца гэтай магчымасцю. Думаю, што брату Віктару таксама прыемна. І вось я так слухаў краем вуха пропаведзі, якую ён гаварыў тут да нас. Такая асацыяцыя ў мяне ўзнікла, што вось гэта чалавек падобны, наверное, трошкі да Максіміліяна Кольбы святога, да? Вось такого невысокага ўзросту, але робіць вельмі шмат добрых рэчаў. Вось, і таксама вот гэта сяліба беззаганнай у вёсцы Удзела таксама з'яўляецца такой прыгожай ініцыятывай, і думаю, што будзе карыстацца Божай ласкай, Божым благаслаўленнем, і гэтая справа, яна сапраўды Божая. Таму таксама заахвочваем, каб падтрымаць брата Віктара вось пры выхадзе тут у гэты бок, і тут міністрант будзе таксама з кошачкам. Вось там яшчэ ёсць такія флаерочкі невялічкія, нават з QR-кодам я паглядзеў, і з ерыпам. Можна таксама і онлайн скласці нейкае ахвяраванне.
Вось, ну, а брат Віктор уже чуў я, што запрашаў удзела, таму калісьці мы таксама выберамся, пілігрымкі нам не чужды, таму прыедзем. Калі, то паглядзім яшчэ. Я патэлефаную пазней. Вось, дзякуй вялікі ўсім за ўсё, добрага святкавання нядзелі і папросім брата Александра аб благаслаўленні. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у покои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змагання. Супереч спокусам і пастах злого духа. Будь нам оборону, княжу войска небесного. Мocою Божою, пусти Нехай благословляє тебе Пан і оберігає тебе, нехай Пан розпромінить своє обличчя над тобою і одарить тебе ласка. Нехай Пан скерує на тебе свой погляд і одарить тебе мира. Нехай благословляє тебе Пан і оберігає тебе. Нехай Пан розпромінить своє обличчя над тобою і одарить тебе ласка. Нехай Пан скерує на тебе свой погляд і одарить тебе мира. Постучите мне, вот.